Василь Вітка, твой род, твоя родима. Маці, бацька, браты, сёстры, яны твои самые родные, близкие. Добра, калі ў цябе есть бабуля, дзядуля, гэта самага малку, твои дарагія сямейнікі. Калі ж іх ужо няма, ці ведаеш ты, хто яны былі, як зваліся? Ці ёсць у вас дома іх партрэты, іх фатаграфіі? Ну а хто былі бацькі твоих дзядуль і бабуль, твои прадзеды, як зваліся? Ці захоўваецца у вас дома іх партрэты, зробленыя іх рукамі, фатаграфіі, пісьмы? Ну задумаўся калі-небудзь ты, адкуль пайшоў твой род, адкуль пачалася твоя дарога ў жыццё? Ведь твоя памяць – гэта памяць роду, а памяць народаў – гэта вялікая кніга, якая называецца гісторыя. Род і народ яднаюцца аднім дарагім словам – радзіма.